Прывітанне, сябры, з вами Яніна і гэта дзікае паляванне. Мы працягваем распавядаць пра злачынствы сілавікоў, бо калі дзяржава не здольна выканаць сваю функцыю, то гэтым мусяць займацца грамадзяне, што з вашай дапамогай мы і робім. Часам мразь у пагонах упэўнена, што яе не знойдуць, або што за злачынствы адкажа толькі кіраўніцтва, або спадзяюцца, што ўсё зафіксавана толькі ў Менску, і ніхто ні пра што не даведаецца. Але гэта не так. І на прыкладзе Баранавічаў мы гэта пакажам. Але перад тым, як пачаць, я папрашу вас паставіць пад гэтым відэо падабайку, падпісацца на канал і напісаць некалькі слоў у каментарах для распаўсюджвання гэтага відэо. Таксама, калі вам падабаецца тое, што мы робім, вы можете дапамагчы нашай камандзе матэрыяльна. Спасылкі для донатаў у апісанні. Цяпер пачынаем. Падрыхтоўка падаўлення адбывалася наступным чынам. Міліцэйскія і вайсковыя гарнізоны былі пераведзены на ўзмоцнены варыянт нясення службы. У горад прыбыла група афіцэраў УУС брэсцкага аблвыканкама. Быў распачаты прыём дадатковых сілаў разгону, унутраныя войскі, АМАП і іншыя вайсковыя фарміраванні. А пры баранавіцкім гаус былі сфармаваныя 3 групы. У першую ўвайшлі найбольш фізічна моцныя супрацоўнікі, якія напісалі рапарты на перавод у АМАП на 1 месяц. Другая група займалася прыёмам і папярэджаннем затрыманых. Трэцяя група у поўным амбудзіраванні мусіла быць на працоўных месцах. Падчас пратэстаў сілавікі некалькі дзён тэрарызавалі горад. Збівалі і затрымлівалі ўсіх, да каго маглі дацягнуцца. Збівалі дзяўчат дубінкамі па твары, затрыманых мужчын матанакіравана білі па хрыбце, каб не маглі рухацца. За некалькі дзён жніўня было арыштавана каля 500 чалавек. І так, фігуранты. Грамыкоўскі Юрый, на той момант старшыня гарвыканкаму, адказны за арганізацыю фальсіфікацыі выбараў і гвалту ў дачыненні жыхароў Баранавічаў. Зараз ён кіруе філіялам баранавіцкага ЖПК. Наступны ў спісе Астрейка Аляксандр, на той момант кіраўнік УУС берасцейскага аблвыканкаму. Ён аддаў злачынны загад прымяняць зброю супраць пратэстуючых. За адданасць Луке быў пераведзены кіраваць міліцыю ў Менскай вобласці. Наступны палкоўнік Якжык Александр, кіраўнік управлення дэпартаменту выканання пакарання па берасцейскай вобласці. Камандаваў атрядам, сфарміраваным супрацоўнікаў СІЗА і ВДП. Асабіста прымаў удзел у збіцці людзей на вуліцах і месцах затрымання. Наступны палкоўнік Максімчык Владзімір. На той момант кіраваў гаус Баранавічаў. Ён аддаў загад на прымяненне спецсродкаў, пераводзячы з ментаўской мовы на збіццё пратэстоўцаў. Персанальна раздаваў інструкцыі перад кожным разгонам. Зараз пераведзены кіраваць ляхавіцкім раус. Наступны падпалкоўнік Трафімаў Аляксей. На той момант намеснік гаус, кіраўнік міліцыі, грамадскай бяспекі. У гэтым годзе быў прызначаны кіраўніком баранавіцкага раус. Яшчэ адзін з арганізатараў бойні і затрымання. Бачыце, колькі яскравых і цікавых твараў. Будучым судам па аднаўленні законнасці дакладна будзе кім заняцца. І гэта, канешне, не ўсе персанажы, якія заслугоўваюць сваёй утульнай камеры. Але спіс з вашай дапамогай працягне папаўняцца. Калі ведаеце кагосьці, пра каго мы забыліся, пішыце на пошту. Спасылка ў апісанні. А пакуль гісторыя помсты. Добра вядома, што тыранія і карупцыя заўжды ідуць побач. Кожны дыктатар вымушаны плаціць сваім паплечнікам за вернасць і выконванне нават самай бруднай працы. Інакш тыя, хто аддана зазіраў у рот і ледзь не цалаваў пяткі, без кармёжкі пачнуць грызці ножкі трону. Як прыклад, Інданезія, сярэдзіны 60-х. У краіне галіча мясцовы лідар Сукарно не карыстаецца вялікай папулярнасцю. Частка вайсковых спрабуе ладзіць пераварот. Яны расстрэльваюць некалькі высокапасадоўцаў. Мяцеж жорстка падаўляюць войскі, лаяльныя генералу Сухарта. Але замест вяртання ўлады законнаму прэзідэнту, ён перахоплівае кіраванне краінай, склікае часовы народны кансультатыўны кангрэс, які здымае з пасады Сукарно і прызначае на яго месца Сухарта. Ён прагалошвае новы парадак, у якім асноўную ролю ў жыцці краіны атрымліваюць вайсковыя. З іх ён фармуе кіруючую партыю Голкар і абапіраецца на моладзевыя арганізацыі, сфармаваныя з беднякоў і маргіналаў, якія знішчаюць усіх супраціўнікаў улады. Дзякуючы нафце, рэжым Сухарта утрымлівае мінімальны прымальны ўзровень жыцця, і насельніцтва яго падтрымлівае. Сухарта адчувае сябе спакойна і бяспечна і утрымлівае ўладу больш за 30 год. Ягоная сям'я і сваякі робяцца уласнікамі буйнейшых карпарацый. Ягоныя сыны трымаюць нафтавы бізнес і купаюцца ў роскашы. А па дадзеных Transparency International клан Сухарта прысабечыў ад 15 до 35 мільярдаў даляраў. На такую суму можна сабе дазволіць спакойную старасць. Але нешта пайшло не па планам.
У 1997 годзе здараецца азіяцкая фінансавая крыза. У краіне пачынаюцца бунты, гінуць тысячы людзей. Паплечнікі Сухарта вырашаюць здаць свайго патрона. Вайсковыя перастаюць выконваць загады, а палітыкі пераконваюць яго падаць у адстаўку ў траўні 1998 года. Пасля гэтага адбываюцца ўжо мірныя перадачы ўлады. Пры гэтым некалькі усемагутны ўладар Сухарта застаецца на волі, але ненадоўга. Супраць яго распачынаецца крымінальная справа па абвінавачванні ў карупцыі. Ён трапляе пад хатні арышт. Яго некалькі разоў выклікаюць у суд, але слуханні не пачынаюцца з-за кепскага стану здароўя старога дыктатара. Ён памірае ў 2008 годзе, пакінуты ўсімі і забыты. А як вы лічыце, колькі скраў Лука і ягоныя паплечнікі ў беларускага народа? Адказы пішыце ў каментарыях. На сёння гэта ўсё. З вами была Яніна, гэта дзікае паляванне і да новых хуткіх сустрэч. Жыве Беларусь!